На Белсаце навіны. Найбліжэйшыя 5 хвілінаў пра галоўнае на гэты час. Вітаю спадарства. Абараніць Украіну ўсімі магчымымі сродкамі. У Лондоне прайшоў экстраны саміт кіраўнікоў краінаў Еўразвязу. Вызначылі далейшае падтрыманне Кіева ў вайне супраць Расіі ва ўмовах нарастальнага крызісу паміж ЗША і хаўруснікамі ў Еўропе. Мы павінны паставіць Украіну ў пазіцыю сілы, каб яна мела сродкі ўмацаваць і абараніць сябе ад эканамічнага выжывання да ваеннай устойлівасці. Акцэнт робіцца не толькі на вайсковых пастаўках, але і, напрыклад, на гарантаванні бяспекі энергасістэмы і на тым, каб з часам гэта была моцная і устойлівая краіна. Таксама ў выніку саміту лідары краінаў Еўразвязу пастанавілі тэрмінова пераўзброіць Еўропу. А прэм'ер-міністр Вялікай Брытаніі Кір Стармер заявіў, што Лондан разам з Парыжам і Кіевам рыхтуюць новы мірны план адносна Украіны. Пазней яго маюць прэзентаваць Злучаным Штатам. Прэзідэнт Украіны Уладзімір Зеленскі таксама браў удзел у саміце ў Лондоне. Ён прыбыў у сталіцу Вялікай Брытаніі неўзабаве пасля скандальнай сустрэчы з прэзідэнтам ЗША Дональдом Трампам у Вашынгтоне. Тады палітыкі пасварыліся наконт умоваў спынення агню і падтрымання Украіны проста ў жывым эфіры. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю прапануе забараніць перадаваць тавары за мяжу танней, чымся на ўнутраным рынку. Пра гэта кіраўнік ведамства Артур Карповіч заявіў у эфіры дзяржаўнага тэлебачання. Паводле чыноўніка, грамадзяне не павінны перакрываць рэнтабельнасці, якую недаатрымлівае прадпрыемства на тэрыторыі замежных краінаў. Да таго ж, новая захада мае пашырыць асартымент айчынных тавараў на ўнутраным рынку. Наконт рэгулявання цэнаў у Беларусі Артур Карповіч заявіў, што ўрад не плануе ўводзіць глобальных зменаў. Улады маюць скараціць колькасць таварных пазіцыяў, на якія абмежаваныя гандлёвыя надбаўкі. Цяпер у гэтым пераліку больш за 300 пазіцыяў. Новую сістэму рэгулявання коштаў чыноўнікі на даручэнне Лукашэнкі маюць вызначыць да 1 красавіка. Старэйшая дачка знакамітага ў мінулым беларускага тэнісіста Максіма Мірнага. Меланія ўзяла ўдзел у тыдні моды ў Мілане. Яна прэзентавала калекцыю «Эмпоріо Армані» восень-зіма 2025-2026. Пра гэта ў інстаграме напісала маці дзяўчыны Ксенія. У сваю чаргу Меланія падзякавала за цытата магчымасць узяць удзел у гэтым шоу і атрымаць такі досвед. Старэйшая дачка Максіма Мірнага нарадзілася ў 2004 годзе ў ЗША. Усяго ў былой першай ракеткі свету ў парным разрадзе 4 дзяцей. У 2020-м Максім Мірны раскрытыкаваў гвалт супраць беларусаў з боку рэжыму Лукашэнкі, аднак праз 3 гады выказаў шкадаванне за тую заяву. У Беларусі адсвяткавалі масленіцу, старажытнае свята з паганскімі каранямі, якое сімвалізуе заканчэнне зімы і хуткі надыход вясны. Як гэта было, глядзіце без каментара. У мяне на гэтым уся інфармацыя. Падсумаванне інфармацыйнай карціны дня глядзіце о 20-й у аб'ектыве. Заставайцеся з Белсатам.